Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І мне невыносна радасна зараз вітаць у студыі майго даўняга сябра, аднакурсніка, журналіста, нашага калегу, былога, і гэта таксама вельмі радаснае слово, палітзняволенага Ігора Карнея. Прывітанне, Ігор. Прывітанне, Зміцер. Скажи, калі ласка, ці ўжо троху ачомаўся ты пасля ўсяго таго, што табе давялося перажыць? Ну, магу пахваліцца, можа, ў нейкім сэнсе, што даволі стрэсаўстойлівы аказаўся, і такіх вот вялікіх наступстваў, якіх там нервовых, там фізічных да іншых, асабліва, ну, скажем так, не паспытаў. Таму, ну, натуральна, да ўсяго ж добра, як ужо банальна кажуць, што прызвычаіваешся даволі хутка, і ў гэтым кантэксце адчуваю сябе добра. Ну, цяжка ацаніць сябе збоку, але нават самому здаецца, што вяртаюцца нейкія кандыцыі, і ўжо, ну, выгляд не такі знясілены, як было там вот акурат месяц таму. Я з гэтай нагоды бачу, вот слухаю цябе і прыгадываю твой допіс, які ты зрабіў, паставіўшы два фотаздымка сябе і Сергея Тихановскага, і расказаў гісторыю, як вас блытаюць там і кажуць: о, легенда. Ведаеце, пераблытаць-то можна, вот неяк там турма падабенства некае зрабіла паміж Ігорам і Сергеем Тихановскім, але тое, што слово легенда мае дачыненне да Ігора, это сапраўды так, потому что гэта легенда журналістыкі, столькі прапрацаваў. Можна сказаць, что не гледзячы на тое, что мы с тобой аднакурснікі, дзесьці і я вучыўся на твоих артыкулах, таму слово правільнае. Но, але ў тым кантэксце гэта прагучала ў адносінах да Сергея якраз такі Тихановскага. Ён пераблытаў той чалавек, які вось нас... Не, гэта мы разумеем. Да. Але, ну, тут легендарнасць, конечно, чыста умоўная, тому што асабліва зараз, калі няма на тэрыторыі Беларусі фактычна журналістыкі, ну, і наўрад ці яны нас, цябе, мяне умоўных, там іншых людзей, якія рабілі журналістыку 30-35 гадоў таму, лічаць легендамі. Зараз там байцы інфармацыйнага фронту, як сказаў адзін з кіраўнікоў былых Міністэрства інфармацыі, Луцкін, па-моему. Да? І вось там ужо зараз журналістыка і легендарнасць мае зусім іншую канатацыю, і, на жаль, мы ў той фармат ніяк не трапляем. Ну так гэта да. У прынцыпе, не ведаю, добра гэта ці дрэнна, але як ёсць. Слухай, калі, я так разумею, што можа быць не вярну цябе у тыя часы, якія ты перажыў, не ведаю, наколькі гэта балюча, но, як ты сказаў, вытрымка ўжо добрая, такая стрэсаўстойлівасць праверылася. Таму, слухай, ну, я памятаю, што ты сышоў з радыё Свабода, ты не быў ужо, не працаваў на Свабоду, ты заставаўся ў Беларусі, калі ўсе мы з'ехалі, ну, хоць журналістыкай ужо не займаўся, але ужо было відавочна, што яны не даюць спакою нават тым, хто не займаецца журналістыкай, але ў пэўны час шмат свайго жыцця высілкаў розуму на журналістыку паклаў і на тое, каб паказваць праўду пра гэты рэжым. Наколькі нечаканым усё ж таки было тое, што да цябе прыйшлі? Ну, сапраўды, на той момант з радыё Свабода, ну, была пауза, скажем так, бо пасля разгрому ў ліпені 2021 году стала зразумела, што раней ці пазней ці прыйдуць, ці проста ўспомняць, ну, наўрад ці пакінуць у спакоі. Ну, заставалася такая некая ілюзія, што можна ад гэтых вось людзей, ну, не то што схавацца, а просто так неяк не актыўнічаць і на гэтай падставе лічыць, што гэта цябе не закране. Ну, нечаканасцю можа і не было, хаця да апошня все-таки на здаровы сэнс нейкі там разлічваеш тое, што, ну, калі 20 гадоў да таго все было легальна, все было, ну, з дазволу Міністэрства замежных спраў, заўсёды была акрэдытацыя, запрашалі, сам памятаеш, і да вышэйшых персон на інтэрв'ю, і палата прадстаўнікоў, Міністэрства замежных спраў, усе чыноўнікі, заўсёды нармальная любая мас-медыйная там установа
заўсёды хоча, каб было аб'ектыўна, таму там 2 меркаванні, там і 3 меркаванні, каб з розных бакоў усе спрэчныя сітуацыі канфліктныя, каб яны ўлагоджваліся, каб быў баланс. І таму нельга сказаць, што аж так правініліся, што зрабілі потым экстрэмістамі, ворагамі народу, калі ўжо казаць так шчыра. Ну і калі прыйшлі, то гэта ў нейкім сэнсе проста расставіла там все этой кропкі. Прыйшлі, значыць, яны не супакоіліся, значыць, у іх была свая задача, то бок зачысціць это поле журналісцкае да нуля, каб нікога не было з альтэрнатыўным меркаваннем. Неважна, ты там у завязцы, у паўзе, яшчэ ў нейкім стане, але калі ты знаходзішся на тэрыторыі краіны, то сам па сабе патэнцыйная пагроза, нават не будучыня некай сваёй, а хутчэй мінулым. Таму што зразумела, вось усе гэтыя, я на Радыё Свабода працаваў з 2000 году, і вось тады ўжо фактычна першыя акрэдытацыі былі атрыманыя. Это цягам усіх астатніх гадоў. Натуральна, што ва ўсіх спецслужбаў, тут ужо няма чаго хаваць, нашы прозвішчы фігуравалі. І таму вось яны не маглі дацягнуцца да тых, хто з'ехаў, але маглі даволі лёгка адшукаць тых, хто застаўся. І таму паслядоўна вось тыя людзі, якія заставаліся ў Беларусі, яны вось так сумна сканчвалі. І вось гэты прыход, ён даволі быў лагічным, хаця я сабе там ўсё уцялямшыў у галаву, што гэта можа і не здарыцца. Вот ты мне патлумач, усё ж такі, я разумею, твоя краіна, твоя радзіма, твае там блізкія людзі, любімыя мясціны і ўсё астатняе. Але ты ж вот сам зараз сказаў, ты разумеў, што хутчэй за ўсё да гэтага ўсё ідзе. І я ведаю, што там у прыватнай перапісцы сябры табе казалі: з'язджай, все вельмі дрэнна можа скончыцца, але вы заставаліся. Чаму? Вось я ж не адзін такі быў. У прынцыпе, досвед паказаў, што хлопцы, якія таксама адмовіліся ад такіх прапаноў і таксама цудоўна разумелі, чым это можа скончыцца, вось як бы завершылі свой гэты беларускі этап сённяшні менавіта такім чынам, падобным прынамсі. Так, у мяне маці узроставая, нават на гэтым узроўні яна мяне цягнула, нас з братам, бацька памёр вельмі рана, яна фактычна, мне было 17 гадоў, яму 10, і яна фактычна нас ставіла на ногі, дала нам эту вышэйшую адукацыю, нават не сумнявалася, што мы павінны яе атрымаць, жывучы ў вёсцы. Гэта ж можна было такім же самым чынам пайсці якім-небудзь там жывёлаводам, там, ці як ён называецца, жывёлагадоўлю, там, ці трактарыстам, ці яшчэ кім-небудзь. Але была такая паслядоўная яе палітыка даць дзецям адукацыю. І таму, хоць у такім узросце трэба было яе падтрымліваць. На жаль, атрымалася зусім наоборот, яна зноў падтрымлівала. Вот гэтыя апошнія там гады на яе гэты цяжар у прыстойным узросце зноў лёг. Я нават не ведаю, калі б зараз сказалі, традыцыйнае пытанне такое, што а што, калі б там зараз можна было перайграць, ці з'ехаў бы, не ведаю. Таму што на той момант было шмат якараў. То бок і дзіцё ў школе вучылася, і ў жонкі свая там была занятасць. Мы жылі як нармальная звычайная сям'я. То бок мы ж не разгойдвалі эту ўладу, як яны зараз спрабуюць там сказаць. Не ўставлялі там палкі ў колы гэтаму палітычнаму кіраўніцтву. Просто была такая мэтавая аўдыторыя, якую трэба нейтралізаваць. Вось, на жаль, аказаўся разам з іншымі у якасці нейтралізаваных. Калі ўсё ж таки быў арыштаваны, ці было па першым часе спадзяванні, ці ўвогуле што гучала, ці было там такое адчуванне, што зараз дадуць штрафа якога-небудзь, можа там суткі пасяжу і на гэтым все скончыцца, а там яны выканаюць сваё заданне, чтоб узялі да пазногця, а я ўжо таксама з чыстым сумленнем выйду. Ці як это ўсё адчувалася там? Ужо пачынаючы з таго, што прыйшлі супрацоўнікі КДБ, ілюзіі нейкія былі такія мінімальныя. Хаця не было ж такого прад'яўлена ўжо канкрэтна абвінавачання. Гэта быў такі традыцыйны набор з вялікай колькасці артыкулаў.
ну, паводле масавых беспарадкаў 2020 году. І потым ужо, ну, як практыка показвала далей, што, ну, вычленялі асобныя эпізоды і на падставе іх ужо заводзілі свае крымінальныя справы. Ну, такія... Я ўжо зразумеў, што патрапіў у такую мясарубку, калі апынуўся на акрэсна у ізалятары часовага трымання. І прэвентыўна нас яшчэ ў статусе падазраваных, яшчэ фактычна ў нас не было ніякага такого, ну, цяжару крымінальна, ну, нават і намёкаў не было такіх. То бок, ну, маглі ж, ну, у нейкіх там тэарэтычных раскладках разабрацца і адпусціць, сапраўды, вось як ты кажаш. Але тое, што нас не паднялі ў камеры, а адразу, ну, не нас, я маю на ўвазе, што мяне проста падсялілі да людзей, якія ўжо там былі. Гэта быў карцер на аднаго чалавека. І я туды зашоў 10-м. Вось, а гэта у памяшканні, якое мы там проста вымерылі там уздоўж упоперак, 1,70 на 3,40. Ну, то есть пры ўваходзе 1,70 і ў глыбіню там 3,40. Вот 10 чалавек вось на гэту адлегласць прыблізна на 5 квадратных метраў. Ну, это вот по полметра на человека, але же это за минусом вот этой, ну, жаргоном, скажу, этой параши, вот такая там займае таксама добрый метр. Яшчэ там вот это откидного вот места такого, ну, где нара опускается. Ну, там добра, калі по 40 сантиметров на человека. И вот там, ну, давялося сядзець, ну, 10 суток в этих умовах. Натуральна ж, там ніякіх ни матрасаў, ни выгодаў, нават там, ну, не зубы пачысціць, там, не памыцца нормально, ну, нічога. І просто на этой на бетонной подлозе ты просто спіш. Ну, і вось это выпрабаванне, яно ўжо показала, што, ну, калі ты тут, калі ты не у камеры, просто звычайны, значит, на цябе ўжо пачынаюць такі прэсінг аказваць. Значит, ты ўжо трапіў у такую абойму, якая наўрад ці, конечно, абмяжуецца вось гэтымі 10 суткамі, і працяг будзе раней ці пазней. І сапраўды на 10-е суткі вось гэты працяг настаў ужо на апошні дзень, бо да гэтага часу нават адваката не пускалі. І вось тады было прад'яўлена ўжо абвінавачанне за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні. Ну, дарэчы, таксама без абазначэння, без удакладнення, што за фармаванне. Да, просто вот так агулам, што ўдзел, нават не ўдзел, а арганізацыя экстрэмісцкага фармавання, таму што мне потым перакваліфікавалі там адну частку, а адразу 361, прым 1 і частка першая. Гэта, ну, арганізацыя і кіраўніцтва экстрэмісцкім фармаваннем. Ого, то есть такі да. Бацька Махно такі ўроду. Ну да, так, прычым нават невядома якім. Ну, просто такім агулам. Просто такі вот такія здольнасці. Ну, зараз іх стока там. І на той момант яшчэ іх было менш. Зараз іх увогуле просто неверагодная колькасць, і таму куды не ткні, ты можаш з такой жа лёгкасцю кіраваць любым фармаваннем. Ну, напэўна, з іх логікі. А калі зразумеў, што гэта хутчэй за ўсё так вот лёгка не адстраляешся, што гэта надоўга, якія былі асноўныя страхі? Чаго, за каго, з чым звязаныя? Ну, найперш за блізкіх, таму што вось калі там ператрускалі, прыйшлі да мяне, ну, вот малодшая дачка якраз была, мы з ёй двух былі ў хаце, і яна, ну, адразу показала там сваю і цвёрдасць, яна там супрацоўнікам, ну, адмовілася нават паказваць свае вот гаджеты всялякія, сказалі, это маё, тут бацька дачынення да это не мае, адстаньце ад мяне. Ну, яны, правда, былі такія крыху шакаваныя адпорам, таму што яны не прывыклі, што хтосьці ім там, ну, можа там слова сказаць насуперак. Ну, і, в прынцыпе, яны адсталі нават. Ну, так вось, а потым, калі мяне ўжо забіралі, ну, все роўна здарылася істэрыка, і, ну, бо быў да гэта адміністрацыйны арышт у 2020 годзе, ну, і яна ўжо тады разумела, што, ну, калі забіраюць, то это наўрад ці дзеля таго, каб там праз паўгадзіны вярнуўся. Ну, хаця у іх жа гэта традыцыйная такая адмазка, типа, возьми рубель на зваротны квіток, каб было заплаціць, вярнуцца. Ну, вось. Ну, вот, да, вот за дачку было, ну, так вот вельмі балюча, таму што мы з ёй так у слязах развітваліся, і, ну, і я так разумеў, што наўрад ці гэтымі 10 суткамі ўсё скончыцца. Ну, за жонку, конечно, ну, за маці, тым больш. Для маці это, ну, быў просто удар вельмі моцны.
і яна дагэтуль ачомацца не можа, асабліва пасля таго, як яна ўжо спадзявалася, што ну вось ужо можна адлічваць там дні да вызвалення і тады ўжо адкормліваць сына там этими голубцамі, там котлетамі і всякімі прысмакамі, ну, халадцамі. Вось. А тут міма гэтай смаргоні, дзе яна жыве, мяне проста правозяць, ну, фактычна ва крокавай даступнасці, вязуць і выкідваюць без дакументаў, без абмеркавання, хочаш ты не хочаш, просто так пазбаўляюцца. Таму што за блізкіх в асноўным. Ну ось да таго, як выкінулі за тэрыторыю з Беларусі, мы пра гэта яшчэ трошку пазней пагаворым. Слухай, ну ўсё ж таки КДБ адразу прыйшло, адразу у КДБ. Гэта тут яшчэ калі там якія-небудзь губазікі, так што там з імі гаварыць, што яны могуць прапанаваць. А гэтыя ж хітра прадуманыя. Мы ўжо чулі гісторыі пра тое, как а ты там вот этого закладзі, а ты тут вот давай мы тут табе прапануем. Вот такія тут размовы былі, прапаноўвалі там што-нибудь, там нейкія там выгоды, там супрацу. Давай, я думаю, что ты як журналіст мяне разумееш, тут не будзеш крыўдзіцца на такія пытанні. Не, так это аб'ектыўная рэальнасць, таму тут нема, тут это трэба абмяркоўваць і трэба пра гэта гаварыць. На той момант, калі мяне затрымлівалі, ну, яны нічого не гаварылі, там, што яны самі толкам не ведалі, і не было ж нават артыкула канкрэтна, па якім прыцягвалі. Але ўжо, калі я быў на Крэсціна, прыходзіў кіраўнік вось этой групы КДБ, якая мяне затрымлівала, і там фактычна, ну, адкрытым тэкстам, што типа мы вось ужо зразумелі, мы выходзім на тую структуру, з якой ты працаваў. І таму, каб аблегчыць табе там жыццё на перспектыву, давай расказвай, ну, што за сетка у вас была, што за людзі засталіся, з кім ты там кантачыў, ну, як бы вот здай адрасы яўкі, і табе будзе шчасце. Вось, ну, што мне засталося сказаць, што я увесь ананімна, нічого нават не ведаю, не падазраю, пра што мяне там увогуле там спрабуеце там схіліць да чаго. Ну, так, прыкінуўся тым валенкам, як кажуць. На той момант ненадоўга яны мяне пакінулі спакою, але вельмі ненадоўга, таму што калі перавялі на Валадарку, зноў той жа чалавек з'явіўся з той жа прапановай, ужо такой больш канкрэтызаванай. Ну, кажучы, што ведаем, што людзі засталіся, што вы там павінны кантактаваць. Ну, яны ўсё падводзілі да таго, каб зрабіць это групай. Група — это больш цяжкае абвінавачанне, большыя тэрміны. Ну, ім выгодней, чым цыркацца па адным па гэтых клетках, каб адразу цалкамі там запоўніць, як журналістаў іншых выданняў, і ўжо такім пакетам агульным засудзіць. Так што прыходзілі, прапаноўвалі тут без всякіх нават няма чаго гэта адвяргаць. Адзінае, ну, я быў ім нецікавы ў тым сэнсе, што, ну, шчыра кажучы, я нават не ведаю, што яны хочуць, ну, якіх яны людзей хочуць, каб я іх здаў. Тым больш, што людзі і так паз'язджалі, яны ж ведаюць, што па сваіх там каналах, што цэлымі рэдакцыямі з'ехалі, ну, хто тут застаўся, толькі ў такія вар'яты, якіх яны і так ужо нейтралізавалі. Ну да, тым больш, што ты ўсё ж таки чалавек дасведчаны і інфармацыяй валодаў і ведаеш па сваёй журналісцкай працы, чым заканчваюцца вось гэтай абяцанкі ментоўскія. Ну так да, ты просто паздаеш з дуру, нават можа таго не хочачы, яны ж дастаткова ў гэтым абазнаныя, яны такімі ускоснымі, недзе там абыходнымі шляхамі могуць выцягнуць сабе эту інфармацыю, ты нават не заўважыш, як ты ўжо некага здаў. Вось, і таму, але гэта не ўплывае ні на якія тэрміны, ні на што. Гэта яны могуць табе яшчэ нават і прыпаяць больш, да, каб ты не спадзяваўся, што будзеш белым пухнатым там і выйдзеш проста адсюль. Ну так, тут можна прыгадаць сітуацыю з Зянковічам, які ўсё ж таки пагадзіўся там нешта там на супрацу яшчэ да суда, а па выніку атрымаў самы вялікі тэрмін з усёй групы. Да, потым дайшло как бы да памілавання, да выезду, але это ўжо праца амерыканскай дыпламатыі, а на той момант вот табе і ўдзячнасць за то, што ты нібыта пайшоў на супрацу са следствам. Ну, гэта могу сказаць па ўласным досведзе, што ні на што не ўплывае. Ні на што абсалютна. То бок з іх боку это, ну, такая адпрацоўка на дурня. Ну, раптам пракаціць. Раптам нехта пагодзіцца і там
ну, скажа лішняе просто. Там ж ім дастаткова пару сказаў, з якіх яны эту мазаіку могуць зляпіць, і на гэтым могуць пацярпець просто, ну, много іншых людзей. Вось. Ну, але, ну, вот, я говорю, на Валадарку яшчэ прыходзілі, а так, по вялікаму рахунку, больш ужо такіх хаджэнняў не было, но паглядзелі, напэўна, што карова не доіцца, і няма чаго там на вялікія надоі спадзявацца. Калі зразумеў, што тэрмін будзе, а тым больш калі ўжо нешта агучылі, якая была рэакцыя? Гэта шок, гэта нейкая прастрацыя, гэта ой, мамачкі, ой, божа мой, як тут, што там далей, ці нейк атрымлівалася, дзякуючы чаму там сабрацца, зразумець, як было? Так тут прагучыць дзіўна, але была ледзь не радасць. Таму што, гледзячы па астатніх тэрмінах, вось гэтыя 3 гады, што мне там агучылі, это, ну, нават не сярэдні тэрмін, а крыху нават меншы. Таму што сам артыкул, ён хоць і менш цяжкі лічыцца, тады ўжо вот перад самым судом, у дзень закрыцця справы перакваліфікавалі з кіраўніцтва гэтым экстрэмісцкім фармаваннем, частка першая, 361 артыкула, на удзел у фармаванні. Ён ужо такі больш мякчэйшы, таму што вот эта першая частка, она мела на ўвазе рэцыдыў. То бок, калі адзін эпізод, то, в прынцыпе, можна было там адносна невялікім тэрмінам, ну так, саскочыць яго. Але калі эпізодаў шмат, гэта ўжо рэцыдыў, это ўжо адно на другое нагрувашваецца, і там ужо тэрмін мог быць і нам 5-6 гадоў. І тым больш перад гэтым жа ж піар-акцыя была дзяржаўных СМІ, яны ж так анансавалі, што вось ужо столькі гадоў, там 20 гадоў, там больш нават займаецца разгойдваннем сітуацыі, там піша такія антыдзяржаўныя артыкулы, і тое сёе, і ў такім жа духу, і таму законна можа атрымаць свае 6 гадоў. Это ў Савецкай Беларусі было літаральна напярэдадні суду, нават можа ў дзень суду. Вось. І калі я ўжо пабачыў, мне, в прынцыпе, эту... То есть прынеслі табе там, типа... Выпісвалі, это, кажуць, палажняк такі. Это вот на той же сезон номер 1, это Савецкую Беларусію, ну, падарунак усім гэтым арыштантам, ну, якія толькі чакалі свайго лёсу. Это ўжо ад дзяржавы такі падарунак быў, прыносілі. Ну, яна ж выходзіла часта, перыядычнасць даволі такая высокая, шчыльная, але прыносілі один раз на тыдзень па панядзелках. І вось мне прынеслі, і там вот гэты анонс ужо, вот эта прысуда быў. І калі, канешне, я это прачытаў, што мне 6 гадоў яны ўжо наваражылі, а яны ж не будуць просто так, яны ж маюць некую падставу гэта рабіць. І таму, ну, калі агучылі 3 гады, можа, нават, ведаеш, было больш непрыемна атрымаць яшчэ штраф, вот это дадатковае пакаранне, як яны любяць у плечы яшчэ дадаць вот это штрафы шалёныя. І там вот 500 базовых велічынь. На той момант 20 000 рублёў. В эквіваленце недзе там 7 000 $, калі ў далярах. Вот это уже было незразумела, но няўжо мала таго, што ты чалавека закідваеш, ну, фактычна ні за што ў калонію, так яшчэ на сям'ю павінна скласці вот такую нагрузку, потому что ты ж сам не заробіш. Заробкі вядома, якія ў калоніі. Это копейки. Это не то, что я там образно кажу. Это копейки. 10-15 копеек. Там копейка может быть. Вот это такие заробкі. За месяц? За месяц. Это что ты ходишь на працу, и ты атрымліваеш менавіта вот этой копейки. Там ёсць некаторыя брыгады, ну, там, спецыялістаў таких профільных, і якія там, ну, напрыклад, збіваюць паддоны, там некія драўляныя робяць рэчы. Ну, гэта вот такія замовы з волі прыходзяць, і ёсць нават міжнародныя замовы, самае дзіўнае. Вот туркі прыязджаюць за дрэвам, кітайцы там некая таксама. Ну, в асноўным все з дрэвам звязана. Яны гатовыя просто шчыты браць вот этой збітыя, ну, каб просто потым разабраць і зрабіць все по-новому. Бо там яны рублёў па 100 могуць зарабіць. І это тое, што на волі, ну, чалавек, ну, 1000-1500, там, не менш мае. А там вось заробіць 100, ну, на сигареты сабе. А так, вот гэты штраф паспрабуй выплаціць. І калі ў людзей вот гэтыя штрафы вісяць, нават калі яны не жоўтымі біркамі, вот, як экстрэмісты, так званыя, а з белымі, то яны не могуць патрапіць пад амністыю, пад умоўна-датэрміновае вызваленне, таму што не выплачаны вот гэтыя штрафы. То бок скарачэнне тэрміну, датэрміновы выхад,
ну, не пагражае, пакуль ты не расплацішся з даўгамі. Давай трошечку про калонію, хоць ты ўжо шмат распавядаў, але можа быть что-нибудь новага адметнага узгадаеш, что нечаканым, что самым ну как бы непрыемным ці можа быть нават страшным было там вот ужо ў калоніі калі быў? Ну я паспеў за это, хоць тэрмін не самы вялікі быў, ну які мне ўдалося там прайсці, але пабываў шмат у якіх пенітэнцыярных установах. Ну, я так налічыў, што агулам у меня 8 штук іх. Ну, это разам з следчымі ізалятарамі у Менску і ў Магілёве, ну, там, дзе вось справа яшчэ рыхтавалася, і потым апеляцыі былі. Ну, да гэтага вось ізалятар часовага ўтрымання, это вот акрэсціна, потым вот калонія ў Шклове, потым зона вот строгага рэжыму ўжо у Мазыры, і ў Гомелі яшчэ быў такі вот транзітны перавалачны такі вот шлях. Ну і да гэта быў досвед яшчэ ў Жодзіна, калі па адміністрацыйцы. Вось так, ну самае, напэўна, вот калі хіт-парад такі нейкі выбудоўваць, то ён, конечно, самы непрыемны быў досвед менавіта Акрэсціна. Таму што там, ну, проста створаная ад пачатку ну, нечалавечыя ўмовы і магчыма гэта прэвентыўна, магчыма для прафілактыкі, каб ты больш ніколі ў жыцці не хацеў там парушаць закон і потым станавіцца вось у позу гэта ну некая там просто ну жывёлы, я не ведаю там ну і жывёлы трымаюць бывае такіх у скотскіх умовах, ну але і людзей оказывается у 21 стагоддзі могуць вот так нашпігаваць паўную 5-метровую камеру там і потым глядзець, як яны там выжываюць. Вось. А што крыху вот так здзівіла, што, напрыклад, вось это калонія агульнага рэжыма у Шклове нумар 17, яна даволі жорсткая. То бок магу параўнаць з этой строгай ужо ў Мазыры, што ў Мазыры было ну прасцей. Можа таму, што ў Мазыры вот строгасць это мае на ўвазе рэцыдыў. То бок там збіраюцца рэцыдывісты. Там это забойцы, которые не па першаму разу, там гвалтаўнікі, какие-то педафілы, там, ну, якіх ужо немагчыма выправіць, там, ну, махляры, наркаманы, ну, цэлы спектр. І у меншай частцы якраз такі экстрэмісты, таму што экстрэмісты это в асноўным першаходы. Это тыя, хто вот разумныя, культурныя, інтэлігентныя, адукаваныя людзі, якіх просто ў 20-м годзе вот сабралі і зрабілі просто вот этымі ворагамі народу. І яны вось першы раз трапілі ў ту судовую сістэму ў асноўным і раскіданыя па гэтых калоніях агульнага рэжыму. Туды ўжо заязджалі на строгі в асноўным тыя, у каго былі некія прывады, можа там па маладосці, некая хуліганка была, вось крымінальныя справы, а другая справа ўжо любая там крымінальная, гэта ўжо робіць сябе рэцыдывіста, ну такого злосніка. Вось. Ну а непрыемна было тое, што мэтанакіравана падводзяць пад парушэнне. Ты ну свядома нічога не парушаеш. Усе твои парушэнні гэта вынік паслядоўна вот нагнятання гэта сітуацыі прэсінга, пад якімі ты ну вот нібыта учыняеш ну такое унутранае злачынства. То бок там ну на ўзроўні таго, што там не павітаўся нібыта там супрацоўнікам калоніі. Ну і там нават ты калі павітаўся, але калі ён вяртаецца назад і ты з ім другі раз не павітаўся, гэта ўжо парушэнне. І нават калі ён там вярнуўся і трэці раз праходзіць, то 2 разы ты павітаўся, а трэці не, то гэта ўжо да, цягне рапорт. І, ну вось такія дробныя там, што нібыта жаргонныя словы нейкія ўжываеш. На якія там жаргонныя словы можна ўжываць? Ну так вот, а табе робяць нібыта што. Казаў што-нибудь типа інфлюенсер. Не, ты сказаў, напрыклад, паднялі з карантыну, а яны ж такія ну мовазнаўцы, што яны лічаць, што падняць нельга гаварыць. Ці, напрыклад, сказаць слово валадарка, якую тут у СІЗА гэтым нумар 1 усе супрацоўнікі ну, паміж сабой называлі сваю установу валадарка, ну як ім яшчэ іх называць? Валадарка, там што на вуліцы Валадарскай, так павялося ўжо пакаленнямі. Гэта таксама занесена было як жаргоннае слово. Вось, што-нибудь там яшчэ ў тумбачцы, напрыклад, там аловак ляжыць, а яго там не павінна быць. Ці ў сумцы там нешта некае незафіксаванае
там цукерка там ці яшчэ што-нибудь не так узважана, яму падаецца, что там кавы больш, чым у опісе там напісана. Ну вот такое па дробязях, і потым эта дробязь оформляецца ў рапорт, а рапорт оформляецца ў пакаранне. І вось пачынаецца зачыстка. То бок цябе адразу вымову за тое, што не павітаўся, напрыклад, вымова. Але ўсё астатняе ўжо пачынаецца абястлушчванне. Это то, што цябе пазбаўляе самых элементарных такіх выгодаў. Ну, это ўжо ўсё ў калоніі. У СІЗА там іншая сітуацыя. У СІЗА, в прынцыпе, ты у параўнанні з калоніяй адчуваеш сябе прыўкрасна, можна сказаць. Вось. Потым цябе пазбаўляюць кароткатэрміновага спаткання, 3гадзінна праз шкло і тэлефонную трубку. Затым пазбаўляюць перадачы вялікай 50-кілаграмовай, пасылкі у тым ліку, затым доўгатэрміновага спаткання, а ўжо ў канцы нелагічна табе выпісваюць пазачарговае дзяжурства. Ну, здавалася б, чаму вот все так цяжка, табе дрэнна, цябе ўсяго пазбавілі, а ў самым канцы толькі дзяжурства, хаця здавалася, это самае прымітыўнае, пасля вымовы, хай сабе будзе дзяжурства, таму што калі ў карантыне, напрыклад, ты з раніцы да вечара дзяжурыш. Мыеш там нешта, трэш, там за пылам ганяешся, ўсё астатняе. Оказывается, там усё прыхавана, што вось это пазачарговае дзяжурства у іх арыентавана на тое, каб панізіць цябе ў статусе. Вот, калі ты адмовішся там прыбіральню мыць, там смецце выносіць. Это зноў жа зрошчванне паказвае адміністрацыі і з гэтых крымінальных традыцый. Хаця адміністрацыя усякім чынам паказвае, што яна змагаецца з традыцыямі, і яна менавіта іх выкараняе. А насамрэч падводзіць да таго, каб ты пайшоў мыць этой прыбіральні і стаў ізгоем зноў жа у гэтым грамадстве крымінальным. Таму што пасля гэта ты становішся руканепаціскальным. Там шмат тых жаргонных слоў, якраз такі, кім ты становішся. Але тое, што ты асобна спіш, асобна ясі, у цябе ў лазні асобная там лава і душ асобны. І гэта вельмі, это кепска, калі тебе вялікі тэрмін, ты можаш звар'яцець рэальна, калі ты просто штучна падведзены пад нізкастатусны такі узровень. І вось, на жаль, практыкуецца у агульным рэжыме шмат. А просто калі ўжо заканчваюцца ўсе астатнія інструменты, і калі цябе, трымаючы, напрыклад, ужо ў ШІЗА, штрафным ізалятары, зноў выносяць парушэнні, то гэта заканчваецца ўжо памяшканнем камернага тыпу. Гэта крыху палепшана ШІЗА вось гэта, бо выдаюць на ноч матрас, там можна ліставанне з роднымі весці, іншая справа, што этой лісты не выходзяць. А таварка ёсць, можаш сабе на 40 рублёў замовіць, нейкіх смакоццяў там прынясуць. Вось. Але калі ў цябе збіраюцца вось 2 ШІЗА і одно ПКТ, то гэта ўжо цягне іншую крайнасць. Вось это так званую пугу для экстрэмістаў. Таму што, в асноўным, іх толькі і караюць. Вось это 411 артыкулам гэта злоснае непадпарадкаванне патрабаванням супрацоўніку адміністрацыі. Гэта табе, маючы ўжо тэрмін, могуць бясконца накідваць праз суд яшчэ дадатковыя. Так вось, у мяне такое і здарылася. Быў выязны суд у канцы мінулага года ў снежні, і пракурор прасіў максімальны тэрмін па гэтым артыкуле. З улікам, што менш цяжкі артыкул быў першапачатковы, то яны не могуць даць другую частку, напрыклад, там, дзе 2 гады, як Ціхановскаму далі ўрэшце. А ў мяне было максімум 1 год, пракурор год і прасіў за гэта непадпарадкаванне. Суддзя там нешта пайшоў на сустрачна, дзіва дзіўнае, і ўрэшце 10 месяцаў накінулі. І там просто это шоу было, таму што я просто з камеры мяне паднялі, было выязное паседжанне просто ў штабе. І я з гэтымі літарамі ШІЗО на ўсе грудзі, там, на всю спіну, на такіх штанах, гэтых там неверагоднага памеру вяроўкамі звязаны. Такі просто дзіва дзіўнае. З худобай там это все.
і супраць мяне сведчылі 22 супрацоўнікі вот этой калоніі. 22. То бок яны не баяліся там паралізаваць працу, это фактычна ўся змена ледзь не прыйшла супраць мяне сведчыць. І там яны ў чарзе стаялі, там на цэлы дзень расцягнулася вот это прысарамліванне, які я просто нягоднік, просто не кіраваны, што не выпраўляюся там ні на 1 сантыметр, ні на 1 грам. Што з такімі трэба толькі вось праз дадатковы тэрмін, таму што яны яго заслужылі, і інакш гэта будзе для грамадства толькі небяспека, калі я там раней выйду. Ну і вот так, і урэшце замест 3 гадоў аказалось там 3 гады фармальна, 10 месяцаў. Так што тое, што я мусіў выйсці у лютым наступнага года 26, это ўжо перанеслася ледзь не на канец 26. Было вот гэта непрыемна адчуваць, таму што ўжо арыентуешся, вось табе здаецца там годзік яшчэ 25 неяк прашмыгнеш, а там уже студзень можна лічыць, у лютым уже выйдзе. А тут, оказывается, і 25 і 26 фактычна ўвесь, вось это было ўжо так. А тым больш, калі сядзіш перад гэтым паўгода ў адзіночцы, адзін у 7-метровай камеры этой, і калі ўжо там адчуваеш, што вытрымаеш, не вытрымаеш, гэта не вельмі прыемнае адчуванне. А чым ратаваўся у адзіночцы? Вось калі ўжо памяшканне камернага тыпу было, то была вельмі вялікая палёгка кніжкі. То на тыдзень давалі 3 кніжкі. І як не дзіўна, трэба аддаць належнае. Вось бібліятэкай кіраваў, былы ідэолог, я так наколькі разумею, самой калоніі. Ён уже пасля на пенсіі пайшоў у кніжную справу. І ён, бібліятэка, дарэчы, вельмі добрая. Там на Шклове, таму што шмат прадпрымальнікаў, бізнесоўцаў, іх там нармальна дояць, і у тым ліку яны фармуюць не толькі вось аблічча знешня, фасады, вот это бесконцы, там рамонты, там усё, з іголачкі зроблена. Але і добрая бібліятэка сама па сабе. Нават у карантыне, калі былі, то можна было там некую кніжку ўцягнуць і, в прынцыпе, так, крыху паміж тымі прыборкамі на гадзінку якую-небудзь сысці ў паралельны свет. Так вось у ПКТ ўжо будучы, вось это ратавала, адзіная была праблема не прачытаць эту кніжку за адзін дзень, 3 кніжкі, там 3 дні. Это элементарна было, там што ты з раніцы да вечара чытаеш, просто каб дыстанцавацца ад этой такой абсурднай рэчавіснасці. І просто глытаеш, і добра, калі прынесуць там тоўстую какую-нибудь кніжку, і тады ты расцягваеш. А калі тоненькая, так просто, думаючы, а што ж будзе праз 3 дні, і тады ўжо становіцца невесела, таму што праз 3 дні трэба будзе просто хадзіць кругамі на этой там 7-8 метрах і просто ганяць думкі, якія ніводнага разу не вясёлыя, а выключна такія трагічныя. Карына пытаецца, северынцам у Ігора нідзе шляхі не перасекаліся. І тут можа не канкрэтна пра северынца, хаця можа і пра яго, а ўвогуле ці былі якія-небудзь цікавыя адметныя сустрэчы? Я не ведаю цяпер, як з прозвішчамі быць, бо, конечно, все гэтыя згадкі, яны каб не вылезлі бокам там на радзіме. Але я могу толькі сказаць, што з Павлом Северынцам мы чыста флюідамі перасякліся, таму што я прыйшоў у атрад і лёг на месца Пашына, на нару Пашкіна. Яна толькі што вызвалілася, а яго павезлі на турэмны рэжым. Вот якраз. Хлопцы перад гэтым казалі, што ён стараўся ўжо, так быць акуратным, уже нікуды не вылазіць, уже просто ціха, мірна там сядзець гэты тэрмін. Але ж не даюць. То гузік нейкі адарвуць там, пакуль ён там уначы спіць, то яшчэ нешта. Так вот, падстаўляючы і падганяючы пад парушэнні, каб потым падсабіраць. І таксама 411-ю хацелі ці, там можа так, ці 411-я, ці на пэўны тэрмін просто ў турэмны рэжым. Пад дах, у камеру, з такімі мінімальнымі зручнасцямі, выгодамі, а фактычна без іх. І там таксама і па атаварцы вельмі вялікія абмежаванні, і прагулак, там паўгадзіны, можа там у гадзіну там максімум. І, так, з'ехаў. Людзі былі цікавыя, і
уладныя прадстаўнікі былі, скажем, з пракуратуры, вот людзі, якія адмаўляліся там палітычнымі справамі займацца, і ім вот выпісвалі двухкосці здраду дзяржавы, і такія тэрмін там 9-10 гадоў. Ну, бо былі і дзяржаўнікі, якія прынцыповую пазіцыю агучылі ў 2020 годзе, ну і за гэта ну так моцна пацярпелі. Ну, былі журналісты, былі таксама і праваабаронцы. Вось на Шклове шмат, я скажу, што на Шклове можа найбольш вось з прафілактычным улікам тым нумар 10 экстрэмісцкім. Это калі рапорт гаворыш, што называеш прозвішча, год нараджэння, пачатак, канец тэрміну і абавязкова называеш вот это, стаю на прафілактычным уліку па катэгорыі номер 10 як асоба схільная да экстрэмісцкай іншай деструктыўнай дзейнасці. Ну, то сябе лішні раз там падкрэсліваеш, хто ты такі. Ну і вот это самыя страшныя злачынцы. Не забойцы, не гвалтаўнікі, не педафілы, а менавіта вось экстрэмісты, таму што іх пасля некалькіх парушэнняў адразу афармляюць пад паперу, пад камісія збіраецца як злосныя парушальнікі. І вось на падставе того, што злосны парушальнік, ну, таксама пазбаўляюць усіх выгодаў. Ну, у тым ліку, што можаш толькі на 2 базавыя велічыні купіць нешта ў краме раз на месяц. Ну, тады як астатнія, там могуць 10, напрыклад, базавых. Ну, забойцы ты ж. Ну, яны нармальныя людзі для сістэмы. Яны ж не пагражаюць уладзе. Яны проста забілі там суседа там, ці яшчэ там бацьку, маці. Жизнь, ну, что ты ж... Всё жизненно, да. Ну, дарэчы, а вот вертухай, ну, супрацоўнікі, вот як яны, калі вот такое стаўленне, там, типа, забойца, ну, типа, ну, свой хлопец, а вот этыя вот інтэлігенцішкі ж без біркамі, это самае страшнае. Вот яны як тлумачылі сваё стаўленне, ну, ввогуле, якое стаўленне было? Ну, я хочу сказаць, што в асноўным уже вот на тым жа Шклове это, ну, паказальная калонія. Это вось ва ўсёй Беларусі, напэўна, на нумар 1. Там бесконцы інспекцыі, праверкі, абмен досведам, прыязджаюць з іншых калоній, прыязджаюць некія з дэпартамента выканання пакаранняў, з Расіі прыязджаюць там некія усялякія калегі іх таксама. І там все арыентавана на фасады. То бок, вось, каб было красивенько, каб было акуратненько, чистенько, і там ось асфальт весь зрываюць, там пліткай укладаюць, вентылюемыя фасады робяць. Ну, все просто, ну, які такі гарадок. А тое, што там так абсталявалі зону этих для спатканняў, ну, такі агароджаны кавалак, дзе вось доўгатэрміновыя спатканні трохсуткавыя. Так там і паўліны ходзяць, там і папугаі, там і некія трусы там носяцца. Ну, такое, просто жывы уголок. Ну, так вось яны ў гэтым сэнсе, да, яны ў гэтым, як кажуць, это соцсараўнаванні сваім, яны натуральна на галаву вышэй за астатніх. Яны пастаянна прызнаюць іх перадавікамі. І таму, каб утрымацца на гэтым месцы, яны просто не думаюць. Яны просто вось выконваюць загады і ўсё. Яны, па-мойму, вось колькі я там пабыў, я ж, ну, в атрядзе быў вельмі мала. Схадзіў толькі, ну, тыдзень непоўны на эту пілараму, там дошкі пацягаў. А так, у асноўным, я праводзіў усё ў гэтым закрытым камерах, гэтых памяшканняў. І вось, ну, я з імі сутыкаўся вельмі шмат. І я не скажу, чтоб там вот з гэтых десяткаў людзей, праз якіх я прайшоў, ну, хтось там у памяці застаўся нармальны. Пару чалавек было, і то толькі яны, ну і самі рызыкавалі. То бок, калі ён з табой там начне, ну, пачне там нешта, ну, размовы размаўляць, там, заігрываць, як кажуць, да, то, ну, адразу ж знойдзецца, які яго заложыць. І таму яны стараліся так вельмі дыстанцыявацца, ну, досыць жорстка абыходзіцца, таму што там вельмі дзіўная сітуацыя, што там можна якія сакрэты здаць ці ўбачыць, але вот все перасоўванні па ШИЗО, яны вот у масцы. Табе напяліваюць на вочы маску, ну, такую вот паралоновую, такую вялікую, вот такую аж да рота. І ты, ну, нічого не бачыш. Цябе скручваюць таксама, вот, каб галава паміж каленямі і вядуць, напрыклад, там, ужо на
на ператрус, там, на обшук, і распранаюць от дагала, все там прамацваюць, ну, такія цырыманіялы. І абавязкова ты павінен стаяць каля сценкі, так, у позе этой марской зоркі, і яшчэ лупяць па нагах, каб яна была расцяжка, там ледзь не шпагат, ну, такое ўсё. Ну, яны в гэтым сэнсе такія, просто яна адзін і прызнаваўся, говорит, вот у мяне быў такі камандзір, он зрабіў з мяне робота. Цяпер там са мной няма чаго гаварыць, я так вот, што мне сказалі, то і раблю. У гэтым сэнсе ўжо на строгім рэжыме парадкі крыху іншыя. Як я ўжо казаў, вот этих рэцыдывістаў, ну, няма сэнсу перавыхоўваць, таму што некаторыя, сеўшы яшчэ па малалетцы, там, гадоў з 12-14, ну, па гэтых спецвучэльнях, ну, якія ўжо лічацца, таксама адносяцца да пенітэнцыярных этих устаноў. Вот уже некаторым по 50, по 60, по 70 гадоў, і вот гэты стаж у іх цягнецца. Яны крыху выходзяць на волю, нешта ўкралі, некаму далі там па мордзе, заехалі зноў, і вот у некаторых стаж адсеткі там 40-50 гадоў. Ну як яго можна перавыхаваць? Ну ніяк. Таму там да зэкаў ўжо стаўленне такое больш лаяльнае, а вось на агульным рэжыме нібыта ёсць такая установка, што каб адбіць ахвоту займацца яшчэ вот этой преступнай дзейнасцю, то іх трэба, ну, так настрашыць, каб яны просто на гэтым і спынілі все свае эксперыменты. Таму, ну, стаўленне не вельмі, і яно такое перадузятае, асабліва да этого 10-й прафуліку, ну, там рэволюцыянераў не любяць. Некалькі у мяне пытанняў будзе таких як журналіста да журналіста, тым больш што вот досвед маеш. Мы як журналісты там не разумеем там ці там, ну, думаем, ну як так можна, калі кажуць, да, толькі не прызнавайце палітвязням, бо гэта яму нашкодзіць. Не узгадывайце, не будзем даваць інфармацыю ніякую ў СМІ, таму што хочам, каб там была нейкая палёгка. Ці там даходзіць інфармацыя, што пра чалавека радзей узгадываеце зараз у СМІ там нават віншаванне з днём народзінаў, ці там што сустракае там той трэці дзень народзінаў за кратамі. Не ўзгадывайце, бо толькі ўзгадалі, едзе ў ШИЗА. Это адпавядае рэчаіснасці. І вот як твоё вот зараз як журналіста стаўленне будзе далей, ну калі працягнеш журналісцкую працу, да сітуацыі, калі вот прызнаваць, не прызнаваць, узгадваць, не ўзгадваць, даваць інфармацыю, не даваць. Ну, тут складаная, конечно, вот эта ситуация, але я думаю, что вось улады гэтым і карыстаюцца. Тое, што нагналі страху, запалохалі. Людзі зараз стараюцца не фігураваць, ну, мінімізаваць сваю прысутнасць у гэтым інфармацыйным полі. Я мала скажу, што вось на гэтым строгім рэжыме сутыкаўся з вельмі дастойнымі людзьмі, якія там атрымалі, ну, такія, ну, 4-5 гадоў тэрміны. Яны вот дзесятнікі, вот так званыя, это 10-й прафулік экстрэмісцкі. І, ну, я ўжо, калі выйшаў сюды, я вот этой спісы праваабарончыя падняў, і іх няма. І нават не з-за таго, што, ну, там сваякі супраць, а, ну, просто пра іх існаванне не ведаюць. Таму што калі вот 20-21 год яшчэ хадзілі валанцёры і нешта ацэньвалі ў судах, там, ну, фіксавалі, то ўжо пазнейшыя вот гэтыя працэсы, яны фактычна прайшлі у такім, хоць яны адкрытыя, але прайшлі ў закрытым рэжыме, таму што, ну, апроч сваякоў там ці блізкіх, ну, ніхто іх не наведаў. І таму вельмі многа людзей, мне здаецца, што такая ж колькасць, як ёсць у афіцыйных спісах, яшчэ проста не ахопленая вось гэтай увагай. І калі там будзе нейкі торг ісці, то от, ну, баюся, што якраз тыя людзі, якія па-за спісам, яны, ну, могуць проста элементарна быць незаўважаныя. Не патрапіць у спіс. Не патрапіць, да. Ну і таму, як мне падаецца, ну, вот я быў толькі за тое, калі там пра мяне грымела ўсё. Ну, я быў максімальна за тое, каб некая інфармацыя выходзіла, і яна адразу там размяркоўвалася па ўсіх там каналах, ну, каб звярнуць увагу, каб не забывалі пра гэтых людзей. Таму што, ну, і вось і выходзяць зараз некаторыя, таксама і ніхто не ведае. А зараз у суды ідуць новыя, і вот я ведаю, што пра іх нідзе не пішуць. І там дастойнейшыя людзі, годныя, з такой, ну, з творчай
скажем так, супольнасці, і там пагражаюць вялікія тэрміны. Это вот просто цяпер ідуць працэсы, і пра іх ніхто не ведаюць. Ну, апроч сваякоў, якія пакуль што вось так самі не ведаюць, як рэагаваць, даваць это у шырокі так у розгалас ці прыхаваць. Натуральна, людзі палохаюцца, асабліва тыя, якія жывуць у Беларусі, таму што ну, сёння твой сваяк на лаве падсудных, а заўтра ты можаш тэарэтычна там апынуцца. Ну, любое слово, любое дзеянне зараз яно патэнцыйна падсуднае. Ну, але мне здаецца, што трэба ўсё роўна так ці інакш асвятляць і даваць гэта ўсё, ну, каб было набыткам галоснасці, таму што улады толькі на тое разлічваюць, каб это ўсё прыхаваць, каб ну, татальны страх напусціць на ўсё грамадства. І ну, тады чым мы будзем адрознівацца ад той сістэмы сталінскай, калі на ўзроўні троек выносіліся прысуды і людзі проста знікалі. Пакуль яшчэ не знікаюць зусім бясследна, ну, але ну, паміраюць, і трагічных выпадкаў хапае, і хворыя выходзяць, і знясіленыя, і потым нейкі час пажывуць. Посттраўматычныя это сіндромы даганяюць, і ну, цяжка асімілявацца і акліматызавацца, а тым больш, калі ты трапляеш у такую сітуацыю, што табе даюць нагляд яшчэ, а 10-му прафуліку 100% даюць нагляд. Напрыклад, ты адседзеў там 3 гады, выходзіш, і ў цябе 2 гады нагляду. Гэтыя 2 гады з вялікай верагоднасцю могуць скончыцца вяртаннем. Таму што там 3 парушэнні, і цябе могуць на гэтыя 2 гады не адбытыя, што ў цябе там які тэрмін застаўся, то проста могуць вярнуць назад, даседжваць. Ось, таму, ну, я за тое, каб все-таки даваць у шырокім кантэксце. Ну, але тут трэба сыходзіць з інтарэсаў, конечно, кожнай сям'і. Ім там лепш бачна, чым яны рызыкуюць. Яшчэ одно журналісцкае пытанне. Было прэтэнзіі журналістам выказвалі, якія ну, вот, толькі вас высадзілі з бусіка у Літве, якія там падышлі, адразу прасілі каментар, інтэрв'ю і гэтак далей, маўляў, што ну, людзям трэба неяк зразумець сітуацыю, дзе яны, што яны выпаўшыя з інфармацыйнай нейкай павесткі, у іх там стрэс і гэтак далей. Ім трэба здароўе найперш наладзіць, а не інтэрв'ю раздаваць. Скажи мне, як журналіст, все ж таки правильно так рабіць, неправильно, вот як ты ставішся? Ну, журналістская прафесія такая, што ну, все роўна так ці інакш, вось прыехалі тыя людзі, ну, іншыя ж там чытачы, слухачы, любыя спажыўцы хочуць ведаць хаця бы мінімальную інфармацыю, што было, як здарылася так, што яны апынуліся тут, без адзінага дакумента, допустим, як это тэхнічна там адбывалася. Разумею абсалютна журналістаў, і я быў бы не супраць, ну, напрыклад, там дзяліцца ўжо з першага дня. Адзінае, вось у нашым выпадку там былі такія ну, абумоўленасці, скажем так, наконт таго, каб ну, мінімальна агучваць вось эту інфармацыю, таму што нібыта былі вось дамоўленасці папярэднія. Асабіста табе, вот я не ведаю, супрацоўнік амерыканскай амбасады падыходзіў і казаў: Ігор, трошку там как бы помаўчы. Ну, скажем так, ну, не сам супрацоўнік, а праз супрацоўніка, але это было ну, агульны пасыл амерыканскага боку. Гэта па выніках перамоў там з Лукашэнкам тое, што былі нібыта абяцанні некаторую частку яшчэ адпусціць. І это вось бліжэйшая перспектыва магла быць. Я не ведаю, ці паўплывалі вось гэтыя ўжо заявы нашы там, якія былі зроблены усялякія пазнейшыя, ну і даволі там вострыя, на тое, што вось уже хутка канец месяца, там тыдзень застаўся да канца ліпеня, але ну фактычна новай партыі вялікай няма. Я не лічу вось это да 3 ліпеня, яна так праграмна была сама па сабе, вот это 16 чалавек, яны б выйшлі так ці іначай. Але ну вось па нашым досведзе, калі вось Сергей Ціхановскі выходзіў, і вакол ужо там ну абляпілі там іншымі, ну у асноўным замежнікамі, которых уже было трымаць ну, неяк і няёмка, таму што людзі зусім ну, не ведаюць там унутранай кухні, трапілі ввогуле на дурніцу некую, і вось іх ну, трэба было адпусціць. Беларусаў яны адпускаць не спяшаюцца, таму што за кожнага ж, конечно, хочацца атрымаць як мага больш дывідэнтаў. І таму
Ну, хацелася б, конечно, каб ўжо пачалі людзі выходзіць масава і ў бліжэйшы час. Ну, але ж улады беларускія, яны ж не дабрачыннасцю займаюцца. Яны хочуць за кожна атрымаць ну, нешта і не прадзешавіць, не адпусціць там, умоўна кажучы, Ціхановская ў адным пакеце з Лосікам. Таму што з кожнага можна паімець, як кажуць, выгоду. А калі разам адпусціць у такіх знакавых асобаў, тут просто прадзешавіш, так здору. А хаця можна ўзяць ўжо па максімуму. І таму, ну, конечно, і я б каб быў журналістам, і любы з нас, ось, калі пад'язджае аўтобус і выходзяць вот, вязні, якіх чакалі, вот, каго 5 гадоў, там, каго 3, каго 2, натуральнае жаданне любого журналіста сфотаграфаваць, задаць пытанне. І я гэта падтрымліваю і разумею. Але, ну, самі вось прадстаўнікі, ўжо кіраўніцтва гэтых СМІ, ну, яны тоже хочуць і дасылаюць журналістаў сваіх з заданнем, каб хоць нейкую інфармацыю выцягнулі. Ну, адзінае, што... Я не думаю, такія ўсе стомленыя былі, да, такія былі крыху эмацыйна заведзеныя, таму што, ну, да апошняга ж моманту ніхто не мог рубіцца, што гэта сапраўды вызваленне. Ну, што маглі так от спрагназаваць? Тое, што можа будзе круглы стол. Пра тое, што едзе спецпрадстаўнік адміністрацыі трампаўскай, нават прапаганда ўжо анансавала. І таму, ну, было такое прачуванне, што можа быць некае паседжанне там сумеснае з прадстаўнікамі вось ад штатаў і кагосьці там з беларускага боку. І мы там маглі паўдзельнічаць некай масоўкай. Але што аж да такога дойдзе, што нас ось, калі, ну, пасадзілі ўжо аўтобус з гэтымі мяхамі на галаве, ў наручніках, і калі мы едзем, і вот дарога не заканчваецца, а потым уже перасталі спыняцца на светлафорах, это значит, што нас вывозяць ужо з горада. І калі там праз 1,5 гадзіны просто з'ехалі, і вот гэты абмен пачаўся у духу шпіёнскіх вот фільмаў «Холодной войны», ну, это уже было так даволі нават, ну, можна было і пасмяяцца, нават, што, оказывается, гісторыя закальцоўваецца і вяртаецца да сваіх вот такіх абсурдных нейкіх момантаў, пра якія там у нашай з табой ліхія 90-е немагчыма было нават і ўявіць, што яны могуць вярнуцца. Ну, фактычна зараз холодная вайна з захадам у Лукашэнкі і адбываецца, і такое ж адбываецца. А, і антураж такі ж самы. Да. Ігор, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я толькі коротка, усё ж такі чаканні, вот я разумею, што как бы выгнали, фактычна выкінулі з краіны, але зараз на свабодзе, вот побач нібыта ўсе свае, вот тут арганізацыі нейкія, можа быць, былі нейкія чаканні, што зараз там, ну, я атрымаю падтрымку, я атрымаю дапамогу, там зробяць нейкія дакументы, там ці яшчэ што-небудзь. То есть вот тут былі чаканні, і ці супалі яны з рэчаіснасцю? Нема зараз там, ну, нейкае такое расчараванне пэўнага у тым, што у якім стане беларуская супольнасць за мяжой знаходзіцца? Ну, вось я кажу, што да апошня, пакуль ужо нас не перадалі пад апеку вось дыпламатаў, ну, не было рэальна разумення, дзе мы, што мы і куды рухаемся. І толькі калі ўжо здарыўся гэты абмен і паехалі ў бок Літвы, стала зразумела, што мы, ну, як бы даволі набліжаемся. Ну, але зразумела, што гэта ж нагрузка на краіну, якая вымушана прымае. То бок, ну, можа, і не хацела бы эта краіна нас там лішні цяжар на сябе браць, но але тут не застаецца ніякіх варыянтаў, тому што ці Еўропа там адданая, ну, прынцыпам дэмакратыі, або паварочваецца да нас спіной, ну і што, мы тады вяртаемся назад дасіджваць. Ну, і таму, як бы, эта краіна і не абавязаная, в прынцыпе, нечым дапамагаць. Ну, але трэба даць належнае, што дапамога ёсць і ад розных структур. І у тым ліку, вось, эта беларуская салідарнасць, яна нікуды не знікла, і яна ёсць і дзейнічае. І, ну, прынамсі, на першыя часы чалавек забяспечаны. Я не ведаю, можа, там да мяне больша ўвага, там, да Сергея Ціхановскага, таму што, ну, так склалася. Можа, астатняе у менш зайздросным стане, ну, але яна ёсць дапамога. Іншая справа, чым это скончыцца там праз 6 месяцаў, праз 9, праз 12, таму што, ну, дапамога не можа быць бясконца.
як людзі знойдуць сябе ў гэтым свеце, ну як змогуць адаптавацца і ці змогуць, галоўнае, пачаць зарабляць, тому што нават ну вось это аренда жылля, яна ну непараўнальная там з беларускімі коштамі. Вось і таму ў гэтым плане на гэтым этапе вялікі дзякуй усім, хто працягнуў руку дапамогі. Это вельмі своечасовая і патрэбная дапамога. Ну а ўсё астатняе, калі асабліва яшчэ будуць выходзіць іншыя людзі, на іх жа таксама трэба траціцца і не забываць пра тых, хто ў цяжкім стане з ранейшых выхадаў. Таму ну такі вот зачараванае кола, якое все-таки, спадзяюся, завершыцца удала. Сергей праз данат пытаецца, як збегчы з Беларусі, калі даведаўся, што сілавікі пачалі супраць цябе справу і шукаюць. Ну я не думаю, што гэта пытанне ў дадзеным выпадку да Ігара, таму што ўсё ж таки ён прайшоў іншым шляхам на волю, але я думаю, што нягледзячы на усе тыя зараз троху скандальную сітуацыю, звязаную з кіраўніком Байсола, але структура ўсё адно працуе, працуюць таксама іхнія людзі, якія займаюцца эвакуацыяй. Таму пісаць у Байсол правільна вам пішуць нашыя гледачы ў каментарах. У Байсоле каманда эвакуацыі па-ранейшаму працуе і яна вам дапаможа. Ну што ж, дзякуй вялікі. Ігар, кнігу пісаць будзеш? Про свае Ой, трэба падумаць. Кніга напісана ўжо даволі шмат, трэба падумаць, каб не было паўтарэнняў і пачытаць тое, што ўжо выйшла. Ну але ну просто наколькі гэты досвед можа быць цікавым зноў жа. Ну у любым выпадку цікава. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але не здарма спытаўся ў Ігара пра кнігу, таму што не распытаеш падчас эфіра пра ўсё і не ўсё вот так вот сходу раскажаш. А вот некалі, я спадзяюся, у кнізе мы гэта ўсё прачытаем, хаця думаю, што і не апошні раз з Ігарам мы сустракаемся, яшчэ будзе нагода нешта прыгадаць, нешта асэнсаваць, нешта спрагназаваць на будучую, нешта можа быць параіць іншым людзям. Таму дзякуй вялікі, Ігар. Я нагадаю, што у нас у гасцях быў калега мой, журналіст, былы палізняволены Ігар Карней. Дзякуй вялікі, Ігар. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.